Хваробы сістэмы кровазвароту, органаў дыхання, дыябет і злаякасныя новаўтварэнні. Яны ў 89% з'яўляюцца асноўнымі прычынамі смерці як ва ўсім свеце, так і ў Беларусі. Таму так важна вызначыць фактары рызыкі развіцця неінфекцыйных захворванняў. З гэтай мэтай у краіне праводзіцца стэпс-даследаванне. Считается, что наиболее распространенными факторами риска являются артериальная гипертензия, сахарный диабет, злоупотребление или употребление алкоголя в избыточных количествах, курение, избыточная масса тела, неправильный рацион питания. Вот как раз-то эти акценты и расставлены в исследовании. Даследаванне ў гэтым годзе на брэшане прадугледжвае апытанне на даму 5760 чалавек. Праводзіць яго будуць прафесіянальныя інтэрв'юеры ў 3 кроках. Спачатку будуць ацэньвацца паводніцкія фактары рызыкі: ужыванне табака, алкаголю чалавекам, узроўню фізічнай актыўнасці. На другім этапе вымярэнне росту, масы цела, акружнасці таліі, холестэрыну. І на трэцім даследаванне параметраў крыві. Новая цель нового этапа СТЭПС состоит, во-первых, посмотреть, насколько изменилась по сравнению с 2016 годом распространенность этих факторов риска среди населения. Во-вторых, проанализировать те имеющиеся цифры. В-третьих, произвести оценку влияния этих факторов риска на распространение этих заболеваний. Ну и, конечно же, предусмотреть то финансирование, которое войдет в госпрограммы по борьбе с этими неинфекционными заболеваниями. Стэпс-даследаванне, якое прайшло ў 2016 годзе, паказала несуцяшальныя вынікі. Прыкладна 27% людзей ва ўзросце ад 18 до 69 гадоў паляць. 60% маюць павышаную масу цела. Алкаголь ужываюць каля 52%. Такія лічбы і прыводзяць да негатыўных наступстваў. Есть факторы риска, модифицируемые, с помощью которых мы можем предотвратить развитие сердечно-сосудистой патологии. Что сюда относится? Обязательно артериальное давление. Каждый человек должен мерить себе давление и обращать внимание на эти цифры. Если давление больше или равно 140/90, обязательно нужно обратиться к врачу. Если давление не лечить, впоследствии может развиваться сердечно-сосудистая патология. Інфармацыя, якая будзе атрымана ў выніку стэпс-даследавання, дазволіць ацаніць стан здароўя насельніцтва і дасканальна распрацаваць комплекс мер па прафілактыцы і барацьбе з неінфекцыйнымі захворваннямі. Анастасія Цыкун, Вячаслав Сянькевіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».